Свет веселый, яркий аллея, тут рознае бывае. Калі пачнецца дым, рой імгненна прымчыць. Ледзь паклічам, а ён ужо тут. Не дасць агню нас крануць. І калі убачым агонь, зможам мы захоўваць спакой. Бо прыйдзе рой, мы вучымся бяспечна, з камінам жыць і свечкай. Настаўнік дапаможа, скажа рой, што нельга, што можна, што рабіць, як ратавацца, калі рэчы загарацца. І пажарную бяспеку лёгка і без паспеху вывучым. Пажарная бяспека з роем. Бытовая бяспека. Джин? Джин! Яна пакінула ўключаны вентылятар? Як душна! О, вітаю, Рой! Джин, ты пакінула ўключаны вентылятар, ён мог перагрэцца і загарэцца. Ды годзе! Я ж толькі яго ўключыла. Вой, горача! Усё нармальна. Ён пачаў перагравацца, трэба было выключыць. Добра, Рой. Атрымай! Ты атрымай! Не чакаў такога! Ніякіх вадзяных шарыкаў! Падлавіў цябе! Стой на месцы! О, вітаю! Здароў, Сэнді, гэта чакаеш? Нарэшце прыехала! Ты так доўга чакала гэту кнігу, таму твая дастаўка першая. Прыемнага чытання! Дзякуй, да пабачэння! Што? Не тут, ну давай, страляй! Нельга хавацца за людзей! Перастаньце, калі ласка! Пітер! Пітер! Ты намачыў маю новую кнігу? Ну, мне праўда шкада, прабач. Слухай, дай яе нам, мы высушым. Няўжо? Так, абавязкова. Ага, высушым. Твая кніга будзе як новая. Давай, толькі паспрабуйце не высушыць. Джоні, а як мы будзем яе сушыць? Хто ведае? Можа, у пральнай машыне? Як? У рэжыме сушкі? Дай падумаць. Цудоўна, давай спрабаваць. Выключы! Выключы! Не варта было. А калі засунуць у тостер, ён за хвіліну высушыць кнігу. Дакладна! Пітер, ты сапраўдны геній! Так, я такі. По-мойму, пахне смачна. Цяпер мне вельмі захацелася тостаў. О, Пітер, глядзі, яна гарыць! Вады! І што нам рабіць? Сэнді хутка прыйдзе па кнігу. Прыдумаў! Ад цёплага паветра яна высохне за імгненне. Так, і чаму я не падумаў пра фен? Джоні, гатова, я ўжо дадому хачу. Здаецца, ўжо амаль. Што такое? О, так добра. Што знайшоў? Не, стой! Пітер, гэта маё марожанае. І што, дык падзяліся. Ёсць хто? Пажар! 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 Пажар!
Дым ідзе з дома Джоні? Дзеці, вы ў парадку? Будьце тут. Вы ўсе цэлыя? Так, дзякуючы табе, Рой. Сябры, ніколі не пакідайце прыборы ўключанымі. Нават маленькія электрапрыборы могуць загарэцца. Выходзячы з пакою, пераканайцеся, што ўсё выключылі. Таксама нельга пакідаць каля электрыкі рэчы, якія могуць загарэцца. І заўсёды карыстайцеся прыборамі толькі па прызначэнні. Добра, мы зразумелі. Стаять! Што вы зрабілі з маёй кнігай? Спадзяюся, яна не трапіла ў агонь. Ты што, Сэндзі? Ты ж ведаеш, што я выконваю свае абяцанні. Яна як новая. Яна не мокрая. Трымай. Што з ёй здарылася? Ну, шмат чаго. Можа, некалі мы табе раскажам. Вы жартуеце? Прабач! Даруй нам, Сэндзі! Шчыра дзякуем Станіславу Янукову, Валерыю Мяцельскаму, Мацею Маланцыялі-Неваяйковым, сям'і Анфімавых, Яўгену Барановскаму, Ігару Тарасу, Паўлу і Кацярыне Хівукам, Вячаславічу, Сяргею Еніну, Сяргею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку.